Прывітанне, сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – навошта Лукашенко імкнецца стаць міратворцам і ці ёсць у яго на гэта шансы? Удзельнікі «Двубою» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Артём Брухан. Прывітанне. І прадстаўнік фракцыі беларусы ў Каардынацыйнай радзе Андрей Егоров. Добрый вечар. Вітанне. Ну і давайте адразу пачнем дыскусію, абмен рэплікамі і пачнем з неардынарнага аспекта. Разумееце, можа быць, варта падтрымаць жаданне Лукашэнкі прыняць удзел у магчымых будучых перамовах паміж Украінай і Расіяй і пад гэтай маркай дабіцца ад яго нейкіх саступак. Ну, напрыклад, самае для нас балючае запатрабаваць ад него вызвалення палітвязняў. Андрей Егоров, што вы думаеце? Я думаю, што удзел Беларусі ў гэтым перамоўным працэсе варта падтрымаць, таму што для Беларусі важна не апынуцца ў сферы поўнага кантролю Расіі прадстаўніцтва інтарэсаў Беларусі з боку Расіі. І гэта значыць, што пытанне Беларусі мусіць абмяркоўвацца асобным трэку і значыцца Беларусь у нейкім выглядзе свайго прадстаўніцтва, магчыма, не Лукашэнкі, але афіцыйнага прадстаўніцтва мусіць удзельнічаць у гэтым працэсе. Вы такую гаворку зрабілі важна, бо калі падтрымаць удзел Лукашэнкі, то гэта легітымізуе, вот, значит, ты удзельнікі перамоваў будуць успрымаць яго кіраўніка краіны? Гэта так, але дэ-факта мы маем сітуацыю, калі у міжнародна-прававым сэнсе суб'ектнасць Лукашэнкі і так пацверджаная. Вось зараз у Азербайджане праходзіць КОП, экалагічная канферэнцыя ААН, дзе Беларусь прадстаўляе Александр Лукашенко. То бок у гэтай сітуацыі, калі ён мае фактычны кантроль, ён прызнаны з боку міжнароднай супольнасці і ніяк інакш, на жаль, быць не можа. Бок ваша пазіцыя, што ён можа ўдзельнічаць. А Артём, ваша пазіцыя? Ну, моя пазіцыя супрацьлеглая. Александр Лукашенко не можа ўдзельнічаць у гэтых перамовах ні ў якай форме. Але галоўнае, што з чым я магу пагадзіцца, то што Беларусь павінна ўдзельнічаць у гэтых перамовах як суб'ект. Але там не павінна быць Александра Лукашэнкі, бо галоўны нацыянальны інтарэс Беларусі гэта тое, каб акрамя таго, што яна ўдзельнічала ў гэтых перамовах, была як суб'ектам, як дзяржава, тут каб там не было чалавека, які фактычна знішчае незалежнасць нашай краіны, здае нашу краіну Расійскай Федэрацыі. Там можа быць прадстаўнік, напрыклад, рэжыму, напрыклад, Максім Жажанкоў, там можа быць нават быць Сергіенка, але таксама павінна быць і прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў. Гэта будзе сведчыць пра тое, што вось суб'ектнасць беларускага грамадства, нават яго розных плыняў, яна будзе прадстаўлена. А калі гэта замяняць Лукашэнкам, гэта фактычна пагаджацца з тэзай, што Лукашенка гэта Беларусь, ці Лукашенка гэта гарант незалежнасці. З такой тэзай пагадзіцца я не магу. Гэта прыгожая ідэя, павінны быць прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, але той жа афіцыйны Менск ці Расія, ці хто там будзе ўдзельнічаць, кажуць, а хто яны такія? Яны прадстаўнікі часткі беларускага грамадства даволі вялікай. Яны гэта прадэманстравалі, гэтая частка беларускага грамадства прадэманстравала сваю суб'ектнасць у 20-м годзе, і па сутнасці гэтая частка грамадства нікуды не дзелася, нават не гледзячы на тое, што частку з яе спрабавалі выціснуць з краіны. Гэта па-першае. Па-другое, не Маскве вырашаць. Я думаю, што заходнія краіны таксама могуць ставіць нейкія ўмовы удзелу ў гэтых перамовах з боку Беларусі не толькі прадстаўнікоў рэжыму, а дэмакратычнай супольнасці, ці хаця ж бы інтарэсы беларускага грамадства рэтрансляваць на гэтых перамовах. Гэта праграма мінімум, як кажуць, але праграма максімум, каб там прысутнічалі прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці. Што ж, з першых рэплікаў, відаць, пазіцыі ў пэўным сэнсе адрозныя, разыходзяцца, але давайце зараз паглядзім сюжэт Валентина Васіленкі, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Лукашенко рвецца ў пасярэднікі на мірных перамовах паміж Расіяй і Украінаю. Пра гэта толькі сёлета дыктатар прынамсі тройчы заяўляў публічна. Напрыклад, на сустрэчы з палярнікамі і падчас Менскай канферэнцыі ў справе бяспекі. На переговорах по Украине должны присутствовать белорусы. Почему? Потому что это наша проблема. Я не хочу, чтобы там решались вопросы, наши вопросы без нас. За нашей спиной. Наш интерес. Минск должен быть за переговорным столом, если это будет касаться конфликта в Украине. Это вопрос гарантии нашей безопасности. Больше мы ничего не требуем в этом плане.
Досвед медыятара Лукашенко сапраўды мае. Гэтак у 2014 і 2015 годах Менск стаўся пляцоўкаю для перамоваў для урэгулявання сітуацыі на Донбасе. Аднак тады рэжым Лукашэнкі дыстанцыянаваўся ад Крамля ў пытаннях вайны з Украінаю. Ды агулам Менск меў значна большую замежнапалітычную самастойнасць. Цяпер Беларусь фактычна суудзельніца расійскай агрэсіі, а рэжым Лукашэнкі ў міжнароднай ізаляцыі. Ды рэшткі ягонай легітымнасці канчаткова зніклі пасля паразы на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года. Гэта, аднак, не замінае дыктатару настойліва прапаноўваць сябе на ролю пасярэдніка ў мірных перамовах. Ён, па-першае, жадае быць прызнаным, калі ён будзе запрошаны, альбо афіцыйная дэлегацыя будзе запрошана, гэта прызнанне, і яно яму патрэбна. Ну і другое, канешне, Лукашенко таксама не жадае, каб лёс Беларусі, а гэта значыцца і лёс яго рэжыма вырашаўся без яго ўдзела. Але ці пагодзяцца Масква і Захад на Лукашэнкава пасярэдніцтва? З аднаго боку, Расія відавочна жадала бы, каб Лукашенко ўдзельнічаў у нейкай ступені, бо гэта азначала б для Расіі прарыв з ізаляцыі, дадатковую падтрымку. Ну, відавочна, што Захад не лічыць Лукашенко нейкім сур'ёзным суб'ектам міжнароднай палітыкі, таму хутчэй вось гэта і было накіравана ў заходнім накірунку, што вось я хачу на перамовы, не забудзьцеся пра мяне, бо перамовы без мяне не будуць сапраўднымі перамовамі. А што наконт пазіцыі Кіева? Ці захочуць там бачыць Александра Лукашэнку пасярэднікам? Сярод украінцаў ён, падобна, не цешыцца шырокім даверам і павагаю. Останні соціологічні опитування свідчать, що... Апошнія сацыялагічныя апытанні сведчаць, што беларусы ў сімпатыях украінцаў цяпер займаюць перадапошняе месца на апошнім расейцы. Я думаю, што гэта можна цалкам экстрапаляваць на стаўленне украінцаў да Лукашэнкі. Заяўляючы пра сваю гатовасць спрыяць міру ва ўкраіне, Лукашенко ў той жа час адмаўляе суудзел у вайне і дазваляе сабе абразы ў бок як украінскага кіраўніцтва. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Гэтак і на адрас украінскага народу агулам. Женщины будут, Женя, у них подстилками, как это сейчас происходит. Красавицы украинские женщины. Они просто проституцией там зарабатывают. Привет, дорогой. Ужо не кажучы пра сустрэчу Александра Лукашэнкі з Дзянісам Пушыліным, кіраўніком акупаваных расейцамі тэрыторыяў Данецкай вобласці. На фоне такіх кантактаў заявы Лукашэнкі пра цёплыя пачуцці да украінцаў гучаць як насмешка, адзначалі ў МЗС Украіны. Дарэчы, легітымным прэзідэнтам Кіеў Лукашэнку не прызнае. Цяпер паміж Расіяй і Украінай трывае наймаштабнейшая ў свеце вайна, і стаць пасярэднікам вельмі шмат ахвочых. Раджэп Эрдаган, канцлер Аўстрыі Карл Негамер, папа рымскі. То бок такія людзі, у параўнанні з якімі Лукашенка проста геапалітычная шпана. Я думаю, нічога ў яго не выйдзе, і спадзявацца на гэта не варта. Паводле Евгена Магды, у пасярэднікі Лукашенка рвецца, бо спадзяецца такім чынам пазбегчы адказнасці за суудзел у расійскай агрэсіі супраць Украіны. Сёння двубой дыскутуюць Артём Брухан і Андрэй Егораў. І, Андрэю, маё наступнае пытанне. Разумееце, а хто... Мы тут сходзімся, што, можа быць, варта яму ўдзельнічаць у нейкіх умовах ці не. А хто ўвогуле такі Лукашенко? І ўвогуле, чаму Беларусь павінна ўдзельнічаць в гэтых патэнцыйных перамовах? Тады кожная суседка ўкраіны, гэта Малдова, Румынія, Венгрыя, Польшча, Славаччына, скажуць, мы таксама хочам удзельнічаць, кожная па голасу будзе мець. Чаму Беларусь мае нейкі такі прэтэнзіі ўвогуле ўдзельнічаць в тых перамовах? З якой такой радасці? Ну, відавочна, што ў адрозненне ад іншых суседзяў Украіны, Беларусі з'яўляецца суагрэсарам. Это ўдзельнік гэтага канфлікту. І таму вырашэнне гэтага канфлікта патрабуе вырашэння з усімі ўдзельнікамі, то бок таксама і з Беларусю. І адзіная сітуацыя тут альбо будзе Пуцін прадстаўляць інтарэсы Беларусі і Расіі як саюзнікаў у гэтай вайне, альбо гэта будзе асобны ўдзел Беларусі. Ну і натуральна, што тут у сюжэце шмат казалі пра пазіцыю перамоўшчыка у выглядзе Лукашенка, які там на сваёй тэрыторыі можа гэты хосціць гэты дыялог альбо быць пасярэднікам. Ну, канешне, гэта вельмі смешная ідэя, таму што ніхто гэтага геапалітычнага карліка там не будзе запрашаць у такой ролі, тым больш, што для Украіны гэта відавочны удзельнік агрэсіі, то бок ён не можа выконваць пасярэдніцкія функцыі адносна двух бакоў. Удзельнічаць Менск можа толькі як саюзнік Расіі, так?
Так, Але тады навошта это захаду лішні голас аддаваць яшчэ расейцам на гэтых перамовах? Я думаю, што голасу не будзе. Гэта будзе перамовы паміж Украінай і Расіяй, дзе беларускае пытанне альбо можа быць вынесены ў асобны пакет, і там пры вынесенні гэтага пытання можа быць прадстаўніцтва афіцыйнай Беларусі. І нават дэмакратычных сілаў, гэта даволі банальная ідэя, якая там з'яўлялася на пачатку вайны, але дэмакратычныя сілы на сённяшні час у такім стане, што яны палітычна не могуць нічога прапанаваць ні ўкраіне, ні астатнім саюзнікам, ні захаду, каб забяспечыць свой удзел у гэтай сітуацыі. То бок дэмакратычныя сілы проста шыкоўна правалілі антываенную кампанію ў Беларусі, не падтрымоўваючы яе ўсе гэтыя гады. Фактычна яны страцілі мажлівасць уплываць на гэтую сітуацыю сваёй прысутнасці і не заваявалі дастатковага даверу Украіны. Тут можна, канешне, і пра Украіну шмат чаго сказаць, але сітуацыя такая, якая яна ёсць. Але вы нагаварылі дастаткова пра дэмакратычныя сілы. Мне здаецца, Артёму хочацца адказаць нават без майго пытання. Я тут больш скажу пра тое, што, безумоўна, Лукашенка хоча, каб гэтыя перамовы мірныя адбыліся не проста з яго ўдзелам, а лепш за ўсё, каб яны адбыліся ў Мінску. Паўтарыць сцэнар Мінск-3 зрабіць дзеля таго, каб фактычна забяспечыць такую умацаванне сваёй суб'ектнасці. Зразумела, што гэта складана будзе забяспечыць, але так ці інакш, як праграма «Максімум» для рэжыму, я думаю, што гэта разглядаецца. Тым больш, што мы бачым некаторыя крокі, якія сведчаць пра тое, што Украіна ў нейкай ступені не так радыкальна ставіцца да Лукашэнкі. Гэта, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі абмен ваеннапалоннымі, заявы Лукашэнкі пра кантакты з украінскім бокам, якія ўжо досыць працяглыя. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што яны спрабуюць усё ж такі прадэманстраваць Украіне, што яны не класічны суагрэсар, а што вось так адбылося. Кіева такія ж заявы былі адпаведныя. Вось. Таму гэта сведчыць пра тое, што, магчыма, Украіна можа заняць тут такі бок, які можа пагадзіцца ў нейкай ступені, чтобы гэтыя перамовы былі з Мінскам. Але мы вельмі добра разумеем, што вось такая гульня з дыктатарам заўсёды яна вядзе да больш горшых наступстваў, таму што Украіна, калі і займала прынцыповую пазіцыю, але не вельмі моцна ціснула на Лукашэнку ў 2020-2021 годзе, мы ведаем, што адбылося агрэсія з тэрыторыі Беларусі, хаця за некалькі тыдняў да гэтага Лукашенка казаў, што толькі там на трактарах паедуць з тэрыторыі Беларусі ва Ўкраіну. Што тычыцца дэмакратычных сілаў, адным з галоўных дасягненняў рэвалюцыі 20-го года гэта вось умацаванне міжнароднай суб'ектнасці дэмакратычных сілаў і непрызнанне вялікай колькасцю еўрапейскіх краінаў Александра Лукашэнкі. І вось гэта тое, што аднім з бакоў гэтых перамоваў, безумоўна, будзе Еўрапейскі Саюз і шмат еўрапейскіх краінаў. І вось яны прызнаюць у якасці прадстаўнікоў беларускага грамадства не Александра Лукашэнку, а дэмакратычныя сілы Беларусі. І вось яны менавіта могуць умацоўваць пазіцыі дэмакратычных сілаў для ўдзелу іх у гэтых перамовах. На жаль, гэта не Украіна. Украіна зрабіла іншы выбар. Можна зразумець, можна дыскутаваць, чаму так адбылося, гэта можна зразумець, але галоўныя саюзнікі ў гэтым кантэксце гэта еўрапейскія краіны для дэмакратычных сілаў. І вось тут мы бачым некаторыя поспехі дэмакратычных сілаў. Гэта і стратэгічны дыялог з Злучанымі Штатамі Амерыкі, і кантактная група з Еўрапейскім Саюзам, там няма прадстаўнікоў рэжыму. Але, Артём, для чаго, па-вашаму, Лукашэнку гэтыя патэнцыйны ўдзел у гэтых перамовах? Гэта чыста вот яго эмацыйнае. Тады памятаеце, як ён выражаўся на сілкаву Меркелі, тады яму ўжо была эта перамога. А зараз ён хоча это чыста для сваіх персанальных амбіцый, ці ўсё-такі ёсць тут стратэгічны інтарэс ягонай улады і шырэй афіцыйнага рэжыму? Безумоўна, гэта стратэгічны інтарэс ягонай улады. То бок усё, што адбываецца ў дачыненні да Беларусі, сыходзіць з кантэксту таго, ці трымае ўладу Лукашэнка ў нашай краіне. То бок яго ўнутраная легітымізацыя, яна не адбываецца. Ён гэта вельмі добра разумее, працягваюцца рэпрэсіі, спрабуе гуляць, але пры гэтым ён разумее, што без унутранай легітымізацыі не можа быць і знешняй легітымізацыі. І вось такім іскусственным чынам ён спрабуе атрымаць вось гэтую знешнюю легітымізацыю, прыняць удзел у перамовах, дзе ўсе будуць вымушаны з ім размаўляць, будуць вымушаны паціскаць ему руку, а гэта фактычна прызнанне. То бок галоўная яго мэта гэта захаваць сваю ўладу любым чынам і яшчэ больш
легітымізавацца такім чынам, каб праводзіць любую палітыку, якую ён хоча, і знешнюю, і ўнутраную. Давайте паглядзім яшчэ одно меркаванне вядомага эксперта наконт таго, ці можа Лукашенко стаць пасярэднікам у гэтых патэнцыйных мірных перамовах і навошта яму это трэба. Сваім меркаваннем з намі падзяліўся кіраўнік агенцтва еўраатлантычнай супрацы Валер Кавалеўскі. На сённяшні дзень гэта просто немагчыма дамагчыся такога прыняцця ад краін захаду, ад іншых важных удзельнікаў ўсёй гэтай сітуацыі, што Лукашенко з'яўляецца нейтральным, Беларусь з'яўляецца нейтральнай пляцоўкай для такіх перамоваў. Таму я разглядаю гэта выключна як яго жаданне, але яно таксама гэтае жаданне выдае яго нервознасць. Яно паказвае, што ён вельмі заклапочаны, устурбаваны тым, што адбываецца, і спрабуе знайсці вось такія нетрывіальныя хады, каб адгарадзіцца ад самой вайны, каб забяспечыць сваю бяспеку, каб не дазволіць расіянам глядзець на Беларусь як магчымы ось такі плацдарм для працягу вайны. У гэтым сэнсе, конечно, Лукашенко відавочна дбае пра тое, каб Беларусь не была ўцягнута яшчэ глыбей у гэты канфлікт, але разлікі ў яго тут абсолютна не на карысць гэтай ідэі. Слухайте, на жаль, палітыка дастаткова цынічная рэч в тым сэнсе, што часам перамагаюць нейкія прагматычныя і практычныя патрабаванні ці матывы, а не нейкія, скажем, чыста маральныя высновы. І з гэтага пункту гледжання удзел Лукашэнкі, который мы абмяркоўваем, непрыемна гэта можа быць нам і всім, хто не лічыць Лукашэнку кіраўніком Беларусі, всім, хто разумее, што ён дыктатар і што ён зрабіў для Беларусі кепскага. Але, аб'ектыўна кажучы, гэты удзел можа, скажем, умацоўваць суверэнітэт Беларусі? Аб'ектыўна кажучы, канешне, так. Это умацоўвае суверэнітэт Беларусі, падтрымлівае незалежную палітыку Беларусі, яе незалежны статус у гэтай сітуацыі вырашэння канфлікта. То бок, зноў такі, альбо гэта Пуцін будзе прадстаўляць Беларусь, альбо гэта Лукашенко. І лепш Лукашенко, які будзе прадстаўляць Беларусь у гэтых перамовах, чым Пуцін будзе прадстаўляць Расію і Беларусь, што будзе канчаткова сведчыць пра паглынанне Беларусі, страту суб'ектнасці самой Беларусі. І гэта будзе падрываць асновы доўгатэрміновых зменаў у Беларусі, у тым ліку, калі яе не будуць разглядаць як асобную краіну, з якой можна весці асобную палітыку і ў адносінах да яе будаваць асобную палітыку. Гэта будзе даволі трагічна для Беларусі. І зноў-такі прагматычна, што мы губляем пры ўдзеле Лукашенка? Ён атрымае мажлівасць пасядзець на стульчыку пры абмеркаванні пытанняў неасноўнага парадку. Добра, хай ён атрымае свой стульчык, за гэта мы можам атрымаць пэўныя сітуацыі. Што можа Беларусь атрымаць? Што Лукашенко можа там адстойваць? Якія канкрэтна пункты ён можа адстойваць нават дзеля сваіх інтарэсаў, якія могуць быць і інтарэсамі Беларусі аб'ектыўна? Па-першае, гэта вывад ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі. Паставіць пытанне? Мы можам ставіць, скажем так, не мы, Украіна можа ставіць гэтае пытанне, і Захад можа ставіць гэтае пытанне адносна удзелу Беларусі і ўвогуле як вынік гэтых перамоваў. Што адносна нас, як дэмакратычных сілаў беларускага грамадства, мы можам атрымаць вызваленне палітычных зняволеных, прынамсі часткі з гэтых палітычных зняволеных, і гэта можна будзе разглядаць як удзел. І гэты сітуацыю можна абмяркоўваць зараз, бо ствараецца сітуацыя, якая дазваляе гэтага. І зноў-такі, тут з аднаго боку людзі, а з іншага боку стульчык. Так можна. Вось мы сапраўды гадамі ўжо, на жаль, абмяркоўваем гэту тэму, як вызваліць палітвязняў. І трэба знайсці той крючок, тую зачэпку, той рычаг, Архімеда, который можа прымусіць Лукашэнку гэта зрабіць. Хіба удзел у гэтых патэнцыйных перамовах канферэнцыі не можа быць такім рычагом, каб Захад з дапамогай нашых дэмакратычных сілаў сказаў яму: ладно, ідзі там, пасядзі побач, але за гэта вызваляе палітвязняў? Я думаю, у такім ключы не стаіць дыскусія. Я думаю, што Захад у першую чаргу будзе арыентавацца на яго самаўдзел у вайне, на яго самастойнасць у прыняцці тых ці іншых рашэнняў, звязаных менавіта за знешняй палітыкай. То бок яму вельмі важна прадэманстраваць Захаду сваю самастойнасць. Ён яе пакуль прадэманстраваць не можа. Адсюль і гэтыя пытанні ўзнікаюць. Тэарэтычна яму могуць прапанаваць вызвалі
усіх палітвязняў, напрыклад, спыні міграцыйны крызіс, які зараз так трохі сходзіць у менш, і, напрыклад, прыпыні рэпрэсіі. Ці зможа ён гэта зрабіць? Ці будзе ён гэта зрабіць? Такія прапановы могуць прагучаць. Я бы прапанаваў яшчэ больш радыкальныя прапановы. Напрыклад, гарантуй пасля перамоваў транзіт улады, нават у межах тваёй сістэмы, каб ён сышоў. Тому што зараз ён злачынец. Можа, Захаду все-таки больш важны ўдзел Беларусі ў вайне, а не ўнутраныя беларускія пытанні? Магчыма так. Вось удзел у вайне гэта тады спыні падтрымку Расіі, гандаль зброяй. Трэба ж трошкі рацыянальна ўсё ж такі ўзважваць, што мы можам прапанаваць у гэтай сітуацыі, што мы не можам. І транзіт улады ў Беларусі, это, канечне, заўсёды была марай гаспадара Паўла Латушкі, што Лукашенко, калі яму рабіць гадасці ў выглядзе санкцыяў, потым на блюдцы прынясе цябе ўладу, сядзе ў самалёт і кудысьці там зляціць. Але это не тая сітуацыя, у якой мы можам такія рэчы патрабаваць, бо для іх патрабуюцца нейкія рэальныя рычагі уплыву і сілу ўнутры краіны, якой няма. Вось калі, напрыклад, ён спыніць рэпрэсіі, калі ён, напрыклад, штосьці такое зробіць, мы пабачым больш зразумела, якія рычагі ўплыву ёсць, але так ці інакш ставіць, пагаджацца адразу, сыходзіць з пазіцыі, што Лукашенко гэта гарант незалежнасці, і давайце яму прапануем усё, але каб ён зрабіў там мінімальныя крокі, так, канешне, ён гэтым скарыстаецца. Мне здаецца, у нас дыскусія якраз набыла такую ступень ужо, што можна задаць адзін аднаму пытанне. Я думаю, вы ўжо убачылі аргументы апанентаў і хочацца нешта спытаць, каб удакладніць гэтыя аргументы. Калі ласка, Андрэй, ваше пытанне Артёму. В прынцыпе, там мне пытанняў няма. У нас пазіцыя з Артёмам насамрэч не моцна адрозніваецца. То бок, калі мы глядзім на сітуацыю, то бок мы рацыянальна глядзім на інтарэсы беларускага рэжыму. Я пагаджаюся, што ён хоча легітымацыі праз гэта, хоча выступаць пасярэднікам, хоча разыграць карту 15-16 году праз гэтую сітуацыю. Адзінае, мы тут спрэчка дапускаць Лукашенка, ці не дапускаць Лукашенка, якая з'яўляецца даволі абстрактная для нас. Тому што вырашаць гэтае пытанне будзе Украіна, Расія, Захад трошкі, але фактычна не дэмакратычная сіла Беларусі. Гэта ёсць пытанне. Як я ўжо казаў, у нас ёсць магчымасць кантактаваць з заходнімі краінамі і прапаноўваць ім гэта, каб Захад ставіў тыя ці іншыя умовы. І Захад гэта будзе бок перамоваў, не толькі ўсё ж такі Украіна і Расія. Зразумела, што гэта ключавыя актары гэтай перамовы, але Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўрапейскі Союз, безумоўна, будуць ставіць нейкія умовы. І вось тут гэта тое, на што могуць так ці інакш уплываць дэмакратычныя сілы. І пытанне тут в тым, які многа задаецца апошні час, наколькі Захад, умоўна скажем, слухаецца офіс Святланы Ціхановскай, беларускія дэмакратычныя сілы ў шырокім сэнсе. Слухайце, тут акрамя таго, што кажуць беларускія дэмакратычныя сілы, ёсць інтарэсы Захаду, інтарэсы заходняга палітыкума, які ўжо дастаткова доўгі час вядзе палітыку непрызнання Лукашэнкі, які прыняў вялікую колькасць розных рэзалюцый, і вялікая колькасць палітыкаў еўрапейскіх заявіла дастаткова жорсткую пазіцыю дачынення Лукашэнкі. Давайце не забываць пра пераданыя матэрыялы Літвой у міжнародны крымінальны суд. Распачалася фактычна юрыдычная працэдура, а не толькі палітычная, і ўсё гэта стварае дастаткова такую ауру таго, што Захад наўрад ці ў гэтай сітуацыі ён прагматычна будзе лічыць, што ім прасцей ціснуць, каб Лукашенко не прынимаў удзел у гэтых перамовах, чым цалкам сваю палітыку змяняць у дачыненні да яго. Артём, што б вы хацелі удакладніць пазіцыі Андрэя Егорова? Слухайце, я вось з таго, што ўказаў Андрэй, мне заўсёды падаецца, што гэты наратыў Лукашенка як гарант незалежнасці, ці вы з ім пагаджаецесь, ці вы лічыце зараз яго актуальным і адзіна магчымым гарантам для незалежнасці і суб'ектнасці нашай краіны. Нешта падобнае недавно казала Святлана Алексеевич, сумным канстатацыі, але такая думка я прагучала. Вельмі дзіўна лічыць Лукашенко гарантам беларускай незалежнасці, ці тым чалавекам, які абараняе суверэнітэт Беларусі, калі на працягу ўсяго яго кіравання залежнасць Беларусі ад Расіі расла. Таму аб'ектыўна, канешне, не з'яўляецца ніякім гарантам. Але просто так атрымоўваецца, што у сітуацыі, калі ён імкнецца захаваць сваю ўладу як персаналісцкую ўладу і сваё кіраванне
умацавання ў Беларусі, то ў гэтай сітуацыі как бы яго інтарэсы як бы часам яны супярэчаць тактычна как бы інтарэсам Расіі. І вот гэта проста шансы. Палітыка гэта штука магчымага. Вот магчыма зараз такая сітуацыя, дзе мы можам дабівацца пэўнага несупадзення інтарэсаў суагрэсараў тут, убіванне кліну паміж імі, і гэта у гэтай сітуацыі будзе граць на карысць суверэнітэту Беларусі. Не таму, што Лукашенко такі, а таму, што аб'ектыўна сітуацыя склалася такая, што ён кантралюе сітуацыю. Але ж павадок этот вельмі кароткі. І умацоўваць уладу Александра Лукашенко. І Лукашенко, ну, разумее, вот гэты клін, як не вбівай, але ён разумее, што надта шырока, надта далёка ад Расіі он дайці не можа, просто будзе баяцца этого. Але ходзіць жа туды-сюды. Давно уже ходзіць в один бок, з 20-го года толькі в бок большай залежнасці. Таму што як бы складваецца такая геапалітычная сітуацыя, але Лукашенко не хоча аддаваць сваю ўладу нікаму. Как бы ён не хоча аддаваць яе ні дэмакратычным сілам, ні народу Беларусі, ні Расіі, ні Пуціну. І таму как бы у гэтай канфігурацыі інтарэсаў там ягоная прысутнасць за сталом перамоваў будзе дэ-факта узмацняць суб'ектнасць Беларусі вельмі ў канкрэтны гістарычны момант сённяшняга дня. Але пры гэтым Лукашенко падзяліўся часткай улады з Расіяй у 2020 годзе, ну фактычна, да? І ў 2022 годзе мы гэта вельмі добра пабачылі, калі ён не кантраляваў тую сітуацыю, кантралявала Расія тэрыторыю Беларусь фактычна, калі ўваходзіла ва Ўкраіну. І гэта сведчыць пра тое, што ён ўсё ж такі дзеліцца ў гэтай уладай. І вось тут пытанне, ці ён можа падзяліцца ёй з часткай грамадства, прынамсі спыніць частку рэпрэсій ці штосьці яшчэ, правесці нейкія іншыя палітычныя захады. Ці ўсё ж такі ён будзе далей дзяліцца гэтай уладай з Масквой. І вось я не думаю, што яго ўдзел і умацаванне яго ўлады і легітымізацыя будзе павялічваць яго суб'ектнасць. Хутчэй ён зноў будзе дзяліцца ўладай з Расіяй. Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне наконт таго, што, як лічыць наш эксперт, ідэя ўдзелу Лукашэнкі ў магчымых мірных перамовах Украіна-Расія выглядае цалкам лагічнай. Так мяркуе палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Драгахруст. І гаворка пры гэтым не абавязкова пра Лукашэнкава пасярэдніцтва. Геапалітыка, геаэканоміка ў нашым рэгіёне у выпадку такіх мірных перамоваў будзе вельмі моцна мяняцца. І умовы будуць складацца з самых розных пытанняў. Это і пытанні памежныя, это і пытанні бяспекі, гэта і пытанні эканамічныя. Калі ты не прысутнічаеш на такого кшталту перамовах, то за тебя будуць рашаць. Причем в дадзеным выпадку могуць рашаць за тебя американцы, заходні бок, а можа и Москва. Потому что я думаю, что Москва, нават калі она погодзіцца на этой мірнай перамовы, яна будзе глядзець далёка, яна будзе глядзець розныя бакі, у тым ліку і адносна Беларусі. І як бы прасунуць нейкія умовы, которые, можа, нават і невідавочна будуць, скажем, невыгадныя Беларусі, яна можа паспрабаваць. Вы глядзіце «Двубой». Сёння дыскутуюць Артём Брухан і Андрей Егораў. І наступнае, што я хацеў бы абмеркаваць, гэта вось та амерыканская тэма, пра якую узгадаў наш эксперт пасля з'яўлення в якасці прэзідэнта США Дональда Трампа. Наколькі, па-вашаму, можа змяніцца вся сітуацыя, в тым сэнсе, што, безумоўна, прагназаваць зараз немагчыма, але ягоны стыль палітыкі, ягоны стыль, так сказать, дамовы альбо недамовы, ён все-таки можа даваць нам магчымасць нешта прагназаваць наконт стылю яго паводзінаў. І ў гэтым даволі жорсткім стылі ці ёсць месца для Лукашэнкі? Ёсць меркаванне, што Трамп прапануе такі варыянт Расіі і Украіне, што, можа быць, яны, калі пагадзяцца, будзе адно, калі не пагадзяцца, то Амерыка будзе жорстка падтрымаць Украіну. Што ў гэтых варыянтах месца для Лукашэнкі?
Я думаю, што на мапе перамоўнай Трампа Лукашэнкі ўвогуле не існуе. І для Трампа, як увогуле для любога сур'ёзнага сусветнага лідара, гэта ў гэтай сітуацыі менавіта так і ёсць. Таму інтарэсы Лукашэнка могуць быць улічаныя ў нейкай канструкцыі перамоваў пасля таго, як асноўная канфігурацыя будзе вырашаная. Гэта значыць, што ніхто з ім размаўляць не будзе. Калі яму скажуць сядзець з усімі за столом, будзе сядзець з усімі за столом. Калі паставяць стульчык падалей, будзе сядзець падалей. Калі скажуць, што вы толькі у трэці дзень з 9 до 5, то будзе з 9 до 5. Вот так гэта будзе вырашацца зараз. І зноў-такі гэта будзе Украіна, Расія, ну і Злучаныя Штаты, якія ў дадзеным выпадку пры трампаўскіх стылі палітыкі, дзе ён можа быць больш рашучым і больш жорсткім, больш прэсінгу аказваць на іх. У гэтай канфігурацыі ўсё будзе залежаць ад гэтых бакоў. Я і пытаюся, што можа быць пры умоўна больш мяккіх, скажем так, дэмакратах ці Лукашенко мог бы вціснуцца, а зараз калі такі будзе круты, скажем так, жорсткі Трамп, ён скажа, хто такі Лукашенко, пры чым ён тут, і все гэта просто для Лукашэнкі закрыецца. Ну вось я думаю, што і ЗША, і Еўропа, яны зараз стаяць на такой пазіцыі, што гэта цалкам сатэліт Расійскай Федэрацыі, што ён не мае самастойнасці. І калі б ён яе прадэманстраваў, тада была бы іншая размова. Зараз яе няма і хутчэй за ўсё не можа быць, таму што, як вы казалі раней, ланцужок вельмі кароткі. Ланцужок вельмі кароткі, і вось менавіта гэта сведчыць пра тое, што Лукашенка сам асабіста яму вельмі складана будзе прыняць удзел у гэтых перамовах. А калі я кажу пра ўдзел у гэтых перамовах Беларусі як дзяржавы і іншых нейкіх чыноўнікаў, гэта ўжо зусім іншы расклад. Россия, мы не абмеркавалі, хіба России выгодны ўдзел Беларусі, скажем, калі ўжо на этом настойваем в гэтых перамовах? Якая можа быць астальнасць? З аднаго боку свой голас, з іншага боку нейкая большая беларуская самастойнасць. Я думаю, што ўсё ж такі Расія тут сыходзіць з такой пазіцыі, што лепш больш галасоў, якія будуць казаць у адзін бок, і Расія будзе казаць, ну гэта ж не нашыя толькі прапановы, вось глядзіце, яшчэ нашыя хаўруснікі, вось яшчэ іншыя краіны. То бок яны будуць зацікаўлены, як Савецкі Саюз, УАН яны рабілі, каб было больш галасоў. То бок тут дзеля гэтага і захоўваюць пакуль што, гледзячы на ўсё, незалежнасць Беларусі. Дзеля каб быў такі голас Лукашэнкі, які будзе рэтрансляваць палітыку Масквы, выдаючы гэта за нейкі самастойнае меркаванне. Але я думаю, што Расія будзе ў гэтым зацікаўлена, і яна будзе менавіта зацікаўлена ў тым, каб там быў Лукашенко, каб ён цалкам рэтрансляваў тое, што хоча Масква. А вось каб там быў хтосьці іншы ад Беларусі, і ён можа казаць штосьці іншае, напрыклад, ну гэта ўжо іншае пытанне. А чаму ён будзе казаць штосьці іншае? Это што, будзе нейкая самастойнасць у Рыжанкова, вашай версіі? Я думаю, што калі, напрыклад, гэта будзе не Лукашенко, то поле для манёўра ў кантакце з заходнімі краінамі будзе больш. Нема іміджу і шлейфа, канешне, канешне. Вось. І вось гэта і ў гэтым ідэя палягае, што Лукашенко гэта не той чалавек, які дбае пра нацыянальныя інтарэсы, а ён дбае толькі за захаванне сваёй улады, і часам бывае так, што нацыянальныя інтарэсы трохі ён закранае. Але ў большай ступені ён дбае пра сваю уладу і хоча вось гэтага шлейфу пазбавіцца, не гледзячы ні на што. А вось калі сыходзіць з пазіцыі нацыянальных інтарэсаў Беларусі, то яму нават лепш было б, каб у гэтых перамовах ён бы адправіў сапраўды нейкага Рыжанкова, які не такі таксічны. Што скажа Рыжанкоў Трампу? Хороший такі загаловак для нашай праграмы, але хочу на заканчэнне яшчэ, каб мы адно высветлілі пытанне, паспрабавалі спрагназаваць. Вось мы ўсё абмяркоўваем магчымасці ўдзелу Лукашэнкі ці афіцыйнага Менска ў гэтых перамовах, а калі все-таки то, што дастаткова верагодна, гэты ўдзел не адбудзецца, ніхто его не пакліча і все яго спробы туды шчыміцца не апраўдаюцца, што будзе? Як Лукашенко будзе паводзіць? Ён, так сказать, все в разнос пайду? Што он, як он рэагуе?
Ну, я думаю, асабліва тут ніякай рэакцыі, ну то бок ён, конечно, можна пакрычаць што-небудзь, але ад гэтага нічога не зменіцца, да? Таму, ну, Ён можа зноў з цепі сарвацца наконт рэпрэсіяў, паблічваць іх яшчэ больш. Ну, в сэнсе на зло маме уши отморожу, там это такая реакция может быть, да, ці там, як это называли, там бомбіць Воложин, там, ну, как бы ён, конечно, можа гэта как бы пачаць рабіць, там, пасяленне міграцыйнага крызісу, асіметрычная рэакцыя, это так званая, але гэта стратэгічна нічога не вырашае, калі адбудзецца, ну, вось тое, пра што вы кажаце, і Лукашенко ці там афіцыйны Менск не будзе прысутнічаць на перамовах, гэта фактычна легітымізуе вайсковую прысутнасць Расіі у Беларусі, размяшчэнне ядзернай зброі і сатэлітны статус Беларусі адносна новай канфігурацыі бяспекі ў рэгіёне. І гэта будзе стратэгічна горш не толькі для Беларусі, але і для Украіны, беларускія замацуюцца на гэтай тэрыторыі вайскова. То бок вы лічыце, што афіцыйна ці неафіцыйна, я так разумею з вашых намёкаў, Украіна будзе за тое, каб Лукашенка сам прымаў удзел такой канферэнцыі? Ну, конечно, это, ну, калі ва Ўкраіне ёсць нейкае стратэгічнае мысленне пра сваю бяспеку, то, конечно, дабіцца вываду расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі, закрыццё ўсіх вайсковых базаў, как бы вывад ядзернай зброі, ну, ў стратэгічных інтарэсах там самой Украіны. Таму прыцягнуць туды Лукашэнку будзе дастаткова прагматычным крокам з іх боку. Артём, ваше меркаванне? Ну, я думаю, што калі Лукашэнкі там не будзе, то хутчэй за ўсё пытанне Беларусі ўсё роўна будзе ляжаць на стале, і вось яго проста будуць абмяркоўваць вось гэтыя умовы, пра якія вы кажаце, яны могуць выстаўляцца не Лукашэнку, а Расійскай Федэрацыі без яго ўдзелу. А прапановы могуць сыходзіць і ад Украіны, і ад Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, у любым выпадку пытанне Беларусі будзе абмяркоўвацца на гэтых перамовах, бо рэгіянальная бяспека без вось Беларусі сапраўды немагчыма. Пытанне ў тым, хто будзе прадстаўляць пазіцыю Беларусі. Ці то, напрыклад, Еўрапейскі Саюз, які будзе казаць, ну, слухайце, вось трэба, каб было так, ці ЗША, ці Масква. І вось на чым яны там дамовяцца. І вось гэта таксама пытанне. Але я думаю, што цалкам беларускае пытанне і пытанне беларускай суб'ектнасці ў гэтых перамовах, яно нікуды не падзенецца. Ну, Беларусь існуе як дзяржава, гэта тэрыторыя выкарыстоўвалася для агрэсіі ў дачыню Украіны, і выбудова рэгіянальнай бяспекі без нашай краіны, яна немагчыма. Давайте подведем вынікі нашай дыскусіі па 30 секунд, можа быць, што не паспелі сказаць, альбо ці змянілі вы сваё меркаванне, ці пераканалі вас аргументы апанента. Андрей? Для меня, конечно, это аргументы звучаць не пераканаўча, і зноў-такі ілюструюць даволі высокую адарванасць сённяшняга лідарства дэмакратычных сілаў ад рэальнай сітуацыі і выкарыстання тых магчымасцяў, якія гэта сітуацыя дае. Яны невялікія, але яны ёсць, але тут трэба мысліць прагматычна. Ну, а калі проста вось атрымоўваць асалоду ад уласнай легітымнасці, набытую коштам паўстання беларускага народу ў 20-м годзе, то на такім далёка не уедзеш. Ну, на жаль, как бы вось гэтага прагматычнага мыслення как бы я не бачу, і, ну, але з іншага боку, як бы у такой сітуацыі ніхто з такой пазіцыі і лічыцца не будзе. Андрей, вы не першы, не апошні удзельнік маіх двубояў, который крытыкуе дэмакратычныя сілы. Я заўсёды хочацца в такіх выпадках спытаць, да, а вы хто? Конечно, я как бы дэмакратычныя сілы, мы частка гэтых дэмакратычных сілаў, якая на сённяшні час спрабуе, ну, ўсё ж такі прапаноўваць нейкія іншыя падыходы да таго, што трэба рабіць. Але так, мы знаходзімся ў агульнай сітуацыі пройгрыша гэтых дэмакратычных сілаў. І как бы пройгрыш нас — гэта пройгрыш усіх. Добра, Артём, ваша хвілінка. Так, казаць пра тое, што ўсё прапала, і Лукашенко перамог, і бацька маладзец, гэта, ну, конечно, такое часта кажуць і прапагандысты, але я пра іншае. Кажу такое. Ну, так. Але я кажу пра іншае, што вы падыходзіце вельмі прагматычна, як вы кажаце, і хутчэй апартуністычна вось к гэтай сітуацыі. Мы ж, ну, займаем даволі шырую пазіцыю ў тым сэнсе, што вось ёсць прынцыповая пазіцыя па Александру Лукашэнкі, які ўзурпаваў уладу, які з'яўляецца удзельнікам суагрэсіі, які з'яўляецца падазроным у міжнародных злачынствах. І вось
яго не патрэбна быць у гэтых перамовах як прадстаўніка Рэспублікі Беларусь. Вось гэта даволі шырая пазіцыя, і пры гэтым размаўляць з заходнімі краінамі, каб яны таксама выстаўлялі такія ўмовы, у нас ёсць магчымасць. Ці то паслухаюць, ці не, гэта ўжо іншае пытанне, але казаць, што мы ні на што не ўплываем і нішто прапанаваць не можам, ну, гэта, мне падаецца, вельмі вялікае перабольшанне. Чисты разговорнага жанра. Ну што ж, мне здаецца, пазіцыі бакоў вызначаныя, і гэта был даволі яркі, даволі цікавы двубой, у якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі і той тэмы, якую сёння мы вам прапанавалі абмеркаваць. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, пішыце там свае ацэнкі і каментары, ставце лайкі, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.